Больш за 60 юных грацый прымаюць удзел у другіх па ліку гарадскіх спаборніцтвах па мастацкай гімнастыцы «Летні праменчык». Галоўная мэта – падвесці вынікі вучэбнага года і паглядзець, чаму навучыліся дзеці і адабраць перспектыўную моладзь на старты больш высокага ўзроўню. Мастацкая гімнастыка ў Брэсце яшчэ ў часы СССР заўсёды была на вельмі высокім узроўні і карысталася папулярнасцю сярод жадаючых ёй займацца. Брэсцкія грацыі выступалі на спаборніцтвах з самага высокага ўзроўню. Наши дети начали выступать на международных конкурсах, на международных соревнованиях, а также начали выезжать на республиканские соревнования, где показывают достаточно неплохие результаты. Буквально последние 2-3 соревнования мы заняли 2-е место на областной спартакиаде в городе Барановиче. Также несколько месяцев назад мы были на международном турнире в Варшаве. И буквально вот послезавтра опять едем в Варшаву, на международный турнир, где будем показывать свои грации. Даша Ефімук займаецца мастацкай гімнастыкай ужо 7 гадоў. Нягледзячы на вельмі юны ўзрост, ужо кандыдат у майстры спорту і плануе прысвяціць гэтаму віду сваё жыццё. Красивый вид спорта, интересно очень заниматься. Мы каждый день растягиваемся, тренируемся, делаем какую-то физическую подготовку. Многие девочки, очень трудно это дается, и только некоторые остаются. Прафесійная падрыхтоўка юных грацый у Брэсце займаецца дзіцяча-юнацкая школа алімпійскага рэзерву «Дынама». Новы калектыў трэнераў і настаўнікаў верыць у сваіх дзяўчынак і марыць об адраджэнні былой славы мастацкай гімнастыкі. Каждый тренер пытается рассмотреть в своем ребенке будущую звездочку. Хотелось бы пожелать, наверное, скорее всего, больше родителям терпения, потому что все-таки это огромный труд. Во-первых, сначала приводить ребенка, потом его настраивать на 8-часовой практически рабочий день. У детей проходит рабочий день. Но есть перспектива. Другі дзень спаборніцтва будзе прысвечаны зусім юным грацыям, якія толькі робяць першыя крокі ў такім прыгожым відзе спорту, як мастацкая гімнастыка. Юрый Печур, Тыгран Акопян, телерадиокомпания «Брест».